Пратэрміноўку выявілі ў крамах. Жыхары Светлагорску не могуць трапіць да стаматолага. Пад Быхавам зламаўся цягнік, а ў Бабруйску моцны пажар. За што сядзелі памілаваныя і чаму Беларусь не трапіла ў рэйтынг шчасця? Вітаю, сябры, Владзіслаў Корсак у студыі. Пачынаем праграму «Белсат онлайн». У Пінску на вуліцы Берасцейскай гарэла кватэра на 3-м паверсе шматпавярховіку. На момант прыбыцця падраздзяленняў МНС да месца выкліку з вокнаў кватэры валіў дым. Ратавальнікі знайшлі гаспадара кватэры і жанчыну, якая была ў гасцях. Вывелі пацярпелых на свежае паветра і перадалі медыкам. Пагарэльцаў шпіталізавалі. А вось у Бабруйску ўсё скончылася больш трагічна. Там адкрытым полымем гарэў дом на вуліцы Кутузава. Ва ўмовах шчыльнага задымлення работнікі МНС знайшлі і ўратавалі 95-гадовую жанчыну і 67-гадовага мужчыну. Аднак пазней выявілі цела маці гаспадара дому. Пошук загінулай істотна абцяжарваўся высокаю тэмпературай і абвальваннем будаўнічых канструкцыяў. Самагоначка, бімбар, сявуха, як толькі і не называюць у Беларусі гэты натуральны і найчасцей нелегальны прадукт. У вёсцы Схоліна Маладзечанскага раёну міліцыянты знайшлі міні-прадпрыемства для вытворчасці моцных напояў. У 61-гадовага мясцовага жыхара сканфіскавалі самагонны апарат і ажно каля 23 тоннаў брагі. Вадкасць адправілі на хімічную экспертызу. Нагадаю, за выраб алкагольных напояў ці паўфабрыкатаў і захоўванне апаратаў для іх вытворчасці пагражае штраф да 30 базавых велічыняў з канфіскацыяй. У Светлагорску жыхары скардзяцца на немагчымасць трапіць да стаматолага ў дзяржаўнай паліклініцы. У Светлагорскай цэнтральнай раённай больніцы ўвесь час адсутнічаюць талоны да стаматолага-хірурга. Нават для пацыентаў з вострым болем. Запісацца праз тэлефон нельга, а пры асабістым звароце людзей скіроўваюць без талона, з якім доктар таксама не прымае. Жыхары адзначаюць, што сітуацыя асабліва складаная для тых, хто прыязджае з вёсак. У рэгістратуры прапануюць звяртацца ў іншыя гарады, але і там прыём магчымы толькі праз доўгі чакальны спіс. Як стала вядома журналістам Флагштоку, у горадзе з насельніцтвам больш за 60 тысячаў чалавек бясплатна працуе толькі адзін стаматолаг-хірург. Найбліжэйшы даступны запіс аж на 21 траўня. Мясцовыя патрабуюцца развязаць праблему і задаюцца пытаннем, хто адказны за даступнасць медычнай дапамогі. Каля Быхава зламаўся дызель-цягнік нумар 614, які рухаўся маршрутам Гомель-Віцебск. Паводле беларускай чыгункі цягнік спыніўся на паўдарозе, і пасажырам давялося чакаць запасны лакаматыў. У выніку рух аднавілі з затрымкаю прыблізна на 1 гадзіну 20 хвілінаў. Значная частка дызель-цягнікоў у Беларусі – гэта тэхніка яшчэ савецкага або ранняга постсавецкага перыяду. Цягнікі фізічна зношаныя і патрабуюць частага рамонту. Абнаўляецца парк і інфраструктура павольна. Новыя цягнікі закупляюцца, але не ў дастатковай колькасці, каб замяніць старыя. Частка абсталявання або кампанентаў раней паступала з еўрапейскага звязу, аднак заходнія санкцыі ўнеслі карэктывы. Цяпер дастаўкі абмежаваныя, як і доступ да сучасных сістэмаў дыягностыкі. Дзяржаўным прадпрыемствам значна больш складана прыцягваць фінансаванне на абнаўленне парку. Як бачым, адмена часткі амерыканскіх санкцыяў яшчэ далёка не панацэя. Невясёлыя прыгоды адбыліся і ўласна ў самім Быхаве. Там пенсіянерка выпадкова спаліла ажно 27 тоннаў чужога сена. Паводле ратавальнікаў, агонь да суседзяў перакінуўся з участку, дзе жанчына спальвала смецце. Вогнішча хутка выйшла з-пад кантролю і ахапіла тэрыторыю побач. Уладальніку падвор'я, на якім захоўвалася сена, засталося толькі назіраць за пажарам. Сам ён не быў датычны да яго ўзнікнення. Хутчэй за ўсё жанчына атрымае вялікі штраф, а таксама ёй давядзецца скампенсаваць нанесеную суседу шкоду. Міністэрства антыманапольнага рэгулявання і гандлю прыпыніла працу адной з крамаў у Менску пасля правярання. Гаворка пра краму сеткі «Белмаркет» на другім веласіпедным завулку. Інспектары выявілі шматлікія парушэнні, у тым ліку продаж прадуктаў з пратэрмінаваным тэрмінам прыдатнасці. Ён у некаторых тавараў скончыўся яшчэ мінулым летам. Сярод іх сланечнікавы алей, мясныя паўфабрыкаты, свежыя ягады, піва і слабаалкагольныя напоі. У Маргу падкрэслілі, што кампанію папярэдзілі аб правяранні за месяц, аднак належныя захады не былі зробленыя. Больш за тое, такія парушэнні ў краме фіксуюцца не ўпершыню. Раней уладальніка ўжо прыцягвалі да адміністратыўнай адказнасці.
У выніку і пастанавілі закрыць краму да поўнага выпраўлення ўсіх парушэнняў. Польскія памежнікі ў Свецку затрымалі цяжкавік з паўпрычэпам, запоўнены кантрабандным алкаголем. Высветлілася, што паўпрычэп быў скрадзены ў Нямецчыне, а кіраваў ім 44-гадовы грамадзянін Беларусі. У грузавым адсеку памежнікі знайшлі палеты з кардоннымі коробкамі, а ў іх бутэлькі з алкагольнымі напоямі розных марак і відаў. Кіроўца сцвярджаў, што нічога не ведаў пра груз, а ягонаю задачаю было перавесці паўпрычэп праз мяжу. За гэта яму абяцалі 50 еўраў. Агульны аб'ём алкаголю, выняты з аўтамабіля, склаў 6200 літраў. На бутэльках не было неабходных акцызных марак. Шкоду дзяржаўнаму бюджэту праз нясплочаны акцызны падатак ацанілі прыкладна на 200 тысячаў злотых. Гэта больш за 54 тысячы долараў США ў эквіваленце. Кіроўцу затрымалі, яму выставілі некалькі абвінавачанняў у мытным укрывальніцтве і пасобніцтве, збыце маёмасці, атрыманай злачынным шляхам, выкарыстанні сфальшаванага рэгістрацыйнага нумару. Нашаму суайчынніку пагражае да 5 гадоў пазбаўлення волі і штраф. Большасць, так бы мовіць, памілаваных на гэтым тыдні 250 палітвязняў ужо амаль адседзела свае тэрміны. Пераважна гэта людзі, арыштаваныя ў перыяд з 2023 да 2025 года і асуджаныя на 2-3 гады зняволення. Самы суровы вырак 10 гадоў мела вызваленая паліталагіня Валерыя Касцюгова. Сярод прычынаў арышту справа гаюна 38 чалавек, справа дваровых чатаў, сама меней 27 асобаў і 24 чалавекі за салідарнасць з палітвязнямі і ахвяраванні. Частку людзей затрымалі падчас рэйдаў па салідарнасці ў 2024. Таксама сярод артыкулаў, паводле якіх былі асуджаныя вызваленыя цяпер асобы, арганізацыя масавых закалотаў, стварэнне экстрэмісцкага фармавання або ўдзел у ім і спрыянне экстрэмісцкай дзейнасці. 37 вызваленых адбывалі пакаранне на хіміі з скіраваннем у папраўчую установу адкрытага тыпу. 7 былі на хатняй хіміі, большасць у калоніі. У Беларусі застануцца 4 вызваленых прадстаўнікоў медыяў: былы дырэктар Белапану Дмітрый Наважылаў, журналіст з Берасця Олег Супрунюк, відэааператары Алесь Марченко і Антон Казельскі. Узурпатар заявіў, што ўсе вызваленыя, хто застаўся ў Беларусі, будуць пад кантролем спецслужбаў. 15 чалавек вывезлі ў Літву, сярод іх журналісты і праваабаронцы. Лукашенко назваў іх завадатарамі мяцяжу. Спецпасланнік прэзідэнта ЗША Джон Коул выказаў спадзеў, што да канца года ўдасца выцягнуць з турмаў рэжыму ўсіх палітвязняў. Беларусі зноў адсутнічае ў сусветным рэйтынгу шчасця 2026 года. Як паведамляюць даследнікі, наша краіна не залучаецца ў спіс ужо некалькі гадоў праз адсутнасць звестак міжнародных апытанняў. Рэйтынг складаецца на падставе глобальнага даследавання Гэлап, дзе людзі ацэньваюць сваё жыццё паводле шкалы ад 0 да 10. Таксама ўлічваюцца даходы, ўзровень даверу, сацыяльнае падтрыманне і адчуванне бяспекі. У гэтым годзе самымі шчаслівымі зноў прызнаныя краіны Паўночнай Еўропы. На першым месцы Фінляндыя. Сярод суседзяў Беларусі Польшча займае 24 месца, Літва 28, Латвія 48. Эксперты адзначаюць, без незалежных і рэгулярных апытанняў параўноўваюць узровень жыцця беларусаў з іншымі краінамі пакуль немагчыма. Падрабязней пазнаёміцца з рэйтынгам шчасця заклікаю на belsat.eu. У вёсцы Бывалькі каля Лоева мясцовая жыхарка Галіна ўратавала бусла, які ўзімку не здолеў адляцець на поўдзень. Птушка замерзала каля стосу сена, і сям'я забрала яе ў дом. Паводле ветэрынара, птушцы каля 3 гадоў у яе пашкоджанае крыло. Бусла назвалі сеням. Спачатку ён быў асцярожны, але з часам прывык да людзей, нават пасябраваў з хатнімі катамі. З надыходам вясны і вяртаннем іншых буслоў сеню выпусцілі на волю. Ён узляцеў, але ўжо праз некалькі гадзінаў вярнуўся. Без каментара. Привет, Сеня. Ну что, Сеня, лети на волю, приноси всем людям счастье и мир на земле.
На гэтым у мяне ўсё. Сябры, заклікаю ставіць лайки гэтаму відэа, падпісвацца на канал, калі бяспечна. Гэта вельмі важна для прасоўвання аператыўных і незалежных навінаў. Беражыце сябе і будьце шчаслівыя. Да пабачэння.